Усім прывітанне, гэта TikTok, бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў даюць разам з вами, шаноўныя слухачы і гледачы, нырца ў стракаты, але вельмі разнастайны сусвет беларускага TikToка. Думаю, ты скажаш, даюць шаноўнага нырца. Шаноўнага нырца. Свет беларускага тиктоку. Як гэта даюць пендаля выспятка чароўнага. Чароўнага, да. Сябры, ну, гэта, конечно, наша вакенца ў Беларусь. Праз TikTok мы ўсе туды трапляем. Я чалавек, які не чытае навінаў, вось толькі гэта пакінуў для сябе задавальненне даведацца, што ж там цікавага, крынжовага і не вельмі адбываецца. Хацелася б, канешне, на цягніку. Ну, па старынцы, ведаеш, так, сесці дзе-небудзь у Вільні, у Варшаве, пара гадзінаў, ты там уже на мяжы, ці уже нават у Мінску. Але вот такая сітуацыя, што цягнікі пакуль што не ходзяць. А тым часам усё там у Беларусі змяняецца. І на беларускай чыгункі таксама чыгунцы прыдумляюць нейкія даволі дзіўныя рэчы. І пра гэта будзе відэа, якое пачынае нашу праграму. Не ведаеце, разбярэцеся вы без нас, без нашых каментараў, што тут, да чаго, ну, але паспрабуйце. Стоп, я не убачу. Да, зараз скриншотик покажем. Справа ў тым, што... Справа ў тым, што ёсць пол, а ёсць падлога. Адпаведныя падлогі. Гэта ў беларускай мове, так. А ў рускай мове, з якой, відаць, беларуская чыгунка немудрагеліста, нейкім чынам аўтаматычна пераклала вось гэты свой інтэрфейс, там і там пол. Гэта вось знакамітыя вавёркі, так? Вавёркі, тлушчы, як белкі і белкі. Да? Вось так, што там вот у беларускай чыгунцы з'явіўся нейкі трэці пол ці падлога. Можа, яны мелі на ўвазе акурат падлогу, бо, ведаеш, ну, розныя падлогі бывае там. Паркет, ламінат, лінолеум, драўляныя дошкі. Купе з вызначанай, для вызначанай падлогі. Да, вот там. Ці вы можете там спаць на падлозе, напрыклад. Вот, калі няма іншага месца. Та нейкі так. Всё можа быць, сябры, будзем верыць у беларускую чыгунку і у электрычкі. І ў машынны пераклад. Ну, а машынны пераклад — это просто рэаліі іх жыцця. Ну, у наступных відосах, сюжэтах мы таксама спрабавалі без перакладу разабрацца. Без машыннага, без немашыннага. Не разабраліся. Людзі падказалі, што да чаго. Кажуць, хаця, што узбекскі менталітэт і беларускі, яны нейкім чынам блізкія. Мне здаецца, кажуць так, людзі, якія дагэтуль жывуць у Савецкім Саюзе і нейкімі наступствамі гэтага Савецкага Саюза. Тым не менш, Лукашенко запрасіў у Беларусь працоўных мігрантаў з Узбекістана. Вось з Пакістана не атрымалася, да? Що ж такі пакістанцы сказалі такія... Не. Адразу не. Да, адразу не. Яшчэ нават не... Гэтыя прыехалі і пратрымаліся прынамсі 2 дні. 2 дні, а можа быць і менш, пратрымаліся і пачалі запісваць відэа пра тое, што зусім тут у Беларусі не тое ім абяцалі, не цукар і нават не соль. $500 кажуць. Гэта не тое, не тыя грошы, дзеля якіх варта было з іншага рэгіёна, з іншага краю свету лецець у Беларусь, падымаць нашу сельскую гаспадарку у Лёзнінскім раёне. Ну, давайте паглядзім, як гэта выглядае ўвогуле. Vaqtimizni o'tkazdirib sarson bo'lishimizni foydasi yo'q. Bunda O'zbekistonga qaytib jo'natib o'tgani yaxshi. Ну ладно, я таксама нічога не разумею, але вот можна прачытаць. Яны выглядаюць як нейкія спартоўцы, аднолькавыя спартовыя касцюмчыкі. Як быццам бы на Алімпіяду прыехалі. Алімпійская зборная Узбекістана па сельскай гаспадарцы. Да, першы вот такі быў брыгадзір. Ну, у яго такі іншы касцюмчык. Вось, а іншыя такія вот, як на падбор. Я вот уяўляю сабе, як гэта ва Узбекістане было. Хто ў Беларусі працаваць? Я, вось табе... Абяцалі там. Всё, да, вось табе самалёт, вось табе... Да, абяцалі, ці там нават болей. Абяцалі 1000, па выніку яны прыехалі, ім сказалі, вось вам 500, і будьце здаровы. Самі,
за ежу плаціце самі. За ежу плаціце самі, і палічылі. Застаецца 100. 200 баксаў. Ну. 200 баксаў адкласці. То бок яны на 300 баксаў, то бок на 10 даляраў у дзень фактычна жывуць. Што таксама не супершмат. Для Беларусі. Ну, для любой краіны. Але, відаш, я падумаў, заробак 500 даляраў у сельскай гаспадарцы, калі б нейкаму беларускаму вяскоўцу ці беларускай даярцы, памятаеш, мы даволі часта абмяркоўвалі заробкі ў сельскай гаспадарцы. Чык-чырык. Яшчэ калі ў твітары пісалі. Уявіце, там 200 рублёў у даяркі заробак, ёй даць 500 даляраў. Да. Яна б задавальненнем там працавала. А калі 1000, а этим 500 даляраў не падабаюцца. Ну, ты уже задаваў пытанне, а што здарылася? Так, а нема, атрымліваецца, даяркі, да, якая ўжо за 200 рублёў напрацавалася, да? Вось, і знікла некуды, растварылася, я не ведаю, у горадзе, можа быць, у якім-небудзь вялікім працуе цяпер барыстай у кавярні ці там, да, у краме. За 1500 рублёў няхай сабе, да, якраз за тыя 500. А узбекі атрымліваецца наўзамен і не гладка гэта ідзе, не гладка. Вось. Так што мне здаецца, што чарговая беларусы, можа быць, і даўжэй бы пратрымаліся. Яны б такі пачакалі бы перша заробку, пачухалі б галаву, падумалі, можа так і трэб. Ну, слухайце. Вот, Алексей, вот калі б заўтра ты атрымаў на свой имейл такую прапанову, такі ліст, што дазваляецца табе прыехаць у Беларусь, все, амністыя, все здымаецца, але працаваць трэба будзе даяром. Тут мы можем... Я могу и дояркой. Вот есть феминитивы, а есть, видать, мускулятивы. Я бы и дояркой працаваў. Мускулятивы. Неважно. Вось, але дояркой у Лёзнинскім районе. Поехал бы, да? У Лёзнинскім районе, ну не факт, что... Слухай, у Мінску дояркой ты дояром не знойдзеш. А у Менскім районе? У Менскім районе, магчыма, знойдзеш. Але я думаю, что там все так само с кадрами. Мне, ведаеш, вельмі важно, каб спачатку мне б даслалі дамову с подписом директора Саўгаса. И где было бы написано? Где было бы написано конкретное празрыстую мову. Так бы на честное слово я бы не повелся, ведаешь. Бо спачатку дамова, а потым праца, сябры. Я думаю, что не ведитеся так. У нашым з табой выпадку это мусіў бы быць не просто директор Калгаса, а директор Саўгаса Гарадзец. Нейкі былы такі чалавек. Вот калі за яго подпісам, то можа быць яшчэ б разгледзелі. Ну, карацей, ты б разгледзеў такую прапанову. А вы што думаеце? Вот што мяне больш за ўсё трыгерыць у гэтай сітуацыі, гэта тое, што беларускія ўлады прыдумляюць спосабы, як пакістанцаў, як узбекаў нейкіх падцягнуць, як яшчэ наступных хто-небудзь будзе, я ўпэўнены, калі з узбекамі не атрымаецца, да? Аджыкі будуць. Так, а вот беларусаў вярнуць на радзіму? Не, ну яны спрабуюць пачакаць. Ну што яны спрабуюць? Кажуць, дактары стаміліся мыць падлогі ў Польшчы, мыйце падлогі ў нас, мыйце падлогі. А вяртаючыся да узбекаў, таксама ёсць развязка ў гэтай гісторыі, таму што узбекі, запісаўшы гэта відэазварот да свайго кіраўніцтва, аказваецца, што паспрабавалі запісаць, і атрымалася ў іх трошачкі выгандліваць сабе вышэйшыя заробкі, ўжо не 500, а 700 даляраў, бясплатнае жыллё. Я думаю, гэтае самае, там ёсць іншыя віды, такія ўмовы, ведаеце, як у студэнцкім інтэрнаце, ну, такім сярэдняй рукі, неадрамантаваным алюмініевымі місамі, ну, вы разумееце, я думаю, разумееце. Ну, карацей, атрымалася ў іх. Бок крыху папампуй, пакачай правы, і будзеш у... Ну, нет, ну не ў шакаладзе, але ну, ўсё ж такі нешта выглядаць можна. 200 узбекаў. Уяві, калі б было 1500. Іх будзе 4000 у бліжэйшы час. Вось дамова такая, што... Слухайце, это можа быць... Па 500 у месяц іх даставяць вось 4000 у Беларусь. Што, думаеш, пагражае сацыяльным выбухам? Ну, не ведаю. Будзем сачыць за сітуацыяй, сябры. А вот наступнага роліка герой, ён
не гонится за вось гэтымі прэзрэннымі грошамі. Да, вось за гэтымі паперкамі. Без пошласці жыве. Да, і працуе ў студэнцкім атрадзе недзе на Мазыршчыне. Яго разам з іншымі, я думаю, студэнтамі, сябрамі яго, такімі ж як ён, вывезлі палоць бульбу. І атрымаўся абсалютна мемны відос, які рве ўжо цяпер тиктокі не толькі ў Беларусі, а па ўсім свеце. Давайте будем глядеть. Вау, давайте. Работаю я в первый раз в отряде, все отлично. На полях мы тут собираем, сорняки вырываем, которые трава другая, картошку не трогаем. Ходим по полям, у всех есть своя дорожка, все отлично тут, условия все супер. Работаем, да, я говорю, все в первый раз почти. Все выдали, робу, вода, все имеется, кепки, перчатки, все отлично. Но это дзен, это некий дзен, як бы такі беларускі, шляхетны, вот подход, да, ситуации и до працы. Все выдали, все отлично. Сорняки убираем, картошку не трогаем. Чик-чик-чик. Круглое катаем. Квадратное носим. Мазыры там побач 10 з Лунінцем, так? Ну, по лесе. Ну, побач, да. Там, такой отчувається не зусім, конечно, побач. Трошки флоу Макс Крижа. Трошки так, ну, бля. Я згадую мемного чувака, який ішов до ракі. І який казав, що свет, я вже зрозумів... Мне этот мир абсолютно понятен. Да. Вот это вось усё. Да, так, ну вот... Мы, конечно, можем доўга сварыцца на наступнае пакаленне, але нешта ў гэтым ёсць. Галоўнае, што роба ёсць, рукавіцы ёсць. Галоўнае, што бульбу не чапаюць. Бульбу не чапаюць. Ну, а сарнякі, смеце, пустазелля, да, выпалваюць. Правільнае пакаленне. Колькі чалавеку для шчасця патрэбна? Мне здаецца, яшчэ мы знайшлі аднаго чалавека, якому ягоная праца вельмі падабаецца. Да таго ж, ён яе сам і прыдумаў. Но КПД крыху іншы ў яго, мне здаецца. Хаця, ну вот не ўсе героі носяць плашчы, таксама не ўсе патрабуюць грошы за сваю вельмі карысную актыўнасць. Пераносімся ў Мінск. Тут у нас мінскі контролер, чалавек, які кантралюе, але не палюе па зайцаў у грамадскім транспарце, а кантралюе горад. Не трымае горад у сваіх руках. Ён якраз трымае, не заўважна. Не ў тым сэнсе, якім вы падумалі, можа быць. Клапоціцца пра нас, пра ўсіх. Ну, пагналі. Ну, чтоб мы без яго рабілі. Ну, пагадзіце. Маршрутачка праехала. Так. Калі ласка. О. Слухай, ну, хаця б, як мінімум, адзін карысны ўчынак быў зроблены, да, выратаваў самакат. Ну, а то хто-небудзь ішоў бы, спатыкнуўся б, да, на этот самакат лежыць. Зараз все ходзяць вот так у тэлефонах, глядзяць. Жах. Вось. Ну, і магчыма, вот там яшчэ А вось у Мінску ж увялі гэтую сістэму, што ты націскаеш на кнопачку і дзверы адчыняюцца ў грамадскім транспарце. Вось, магчыма... Ён яшчэ націскае. Да, ён націснуў, і дзверы адкрыліся, а магчыма, там унутры, да, чаму не адкрываецца. Я чытаў пра такія выпадкі шмат, што як бы з непрывычкі людзі такія, што тут трэба, ну, карацей, інавацыі не так прыжываюцца, як бы хутка. Мы то ўжо ведаем, у нас тут ужо толькі так. Только кнопачкі, толькі ціскай. Вось, ну, глядзіце, чалавек выдумаў сабе... Ладно, что я так... Вот трэба без негатыва. Слухайте, ну это просто вот жартаўлівы відос запісаў хлопчык. Да, 6-7. Любой незразумелай сітуацыі рабі 6-7. Ну, вось, паглядзеў бы я на гэта кантралёра, калі б ён у глубокім... А што ў глубокім? Просто кропка. У глубокім. Да, не ў глубокім колодзежы, а просто ў глубокім. У горадзе глыбокае. Да, сустрэў бы наступнага пасажыра, наступнага героя нашага відэа. Ну, я думаю, што вы ўжо здагадваецеся. Ці парадзіў бы ён з ім? Да, ці даў бы рады. Ну, давайте подумаем разом. Мишка.
Молодый нейкі. Один кажа, типа, давай без слов. А это кажа, эй! Эй! Мы тебя... Я бачу такі ведаеш відэа, не ведаю, ці гэта згенеравана штучным інтэлектам. Мне хочацца верыць, што не. Калі ты так махаеш рукой медведю, так ён адказ. Да. Боже, я так хочу так зрабіць. Я бачу згенераванае штучным інтэлектам дакладна. Ведаеш, такі батуты стаят у людзей у дварах. No. Вось, і карацей медведь такі пролазит на это батут. Один раз скокае, батут прорываецца медведь. Бух, і такі незадаволены. Но тут у нас, мне здаецца, натурпрадукт. Гэта не штучная інтэлігенцыя. Абсолютно натуральная інтэлігенцыя. Ну, інтэлігенцыі у гэтых хлопцаў, конечно, крыху, менш. Я б сказал, вот як это, слабоумие и отвага это называется. Потому что, побачивши медведя, я б, ну, тихенько б сидел. Я памятаю, это фильм с Леонардо Ди Каприо, памятаешь? Выживший, выжылы. Вось, типа, беларуску, можа, будзе трэба нешта іншае. Выжаты, як лімон. Выціснуты. Вось, і, карцей, ну, моя парада. В таких выпадках, конечно, не дражніць. Хотя медведь вот малады. Ну, ён даволі быў неагрэсыўны, мне здаецца. Так, ведаеш, это ж... Шукаў просто чым пад'есці. Жывёла лесная, вот не агрэсіўны, а праз 10 секунд уже і агрэсіўны, і бачыць, о, чым пад'есці. Некія хлопцы з нейкім, з нейкай... Ведаеш, анекдот пра медведя, ведаеш? Деревяшкай. Згубіўся цыркавы медведь. Так. У дзесьці там у нейкай мясцовасці. А тут едзе чалавек на ровары. П'яны. Ну і спыніўся нешта там по сваіх справах. Так, медведь взял ровар. Тут бачыць, медведь ідзе, он офігел, медведь бярэ ровар і пальжуецца, а на ровар кінуў піць. Ну, вот гэты анекдот мне падабаецца тым, што вынік станоўчы, таксама пазітыўны, як бы кінуў піць і на тым дзякуй. Вось такі не піць наступная наша госця ў праграме. Ну, я думаю, што дакладна кінула, таму што тое, што пабачыла яна, і тое, што яна раскажа вам зараз, гэта, конечно, нікому не пажадаеш. Доўгая гісторыя, але вельмі цікавая. Паслухайце, да. І чым яшчэ на нас радуе гэта сваёй мовай, веданнем такіх ідыём сакавітых выразаў, да, якія хочацца запамінаць, записываць і узбагачаць імі сваю гаворку. Карацей, сябры, пераносімся на могілкі. На могілкі раптам мы пераносімся і слухаем такія вот гісторыі распавядалі у ночы, вакол вогнішча все сядзяць і вось такая вось страшная гісторыя. Всем добрага дзенька, мои даражэнькія. Летом работы шмат, няма калі тут часто выходзіць, але ў такое приключение мы попали з Маруськой, что нема як вам и не побаять. Мы, в общем, ходили, вот так жарыша сама была, мы ходили кладбище убирать. Мы ходим и яе убираем, и свои убираем, мужики пообкошивают, и уже пошли, а мы уже там дограбаем, домятаем, все убираем. И а что там, и мы пошли жарыша, кажем, не пойдем это, пойдем попозднее. И так вот часов 7 мы это приволоклись на те кладбище, светло еще, зато ни жары, ни все. Мужики обкосили и пошли. А мы уже ее там подгребаемся, что-то вспоминаем, где всплакнули, где что-то гэты, знаете, тишина, такое умиротворение, нечто все и робим. И нигде ж ни живой души кладбище, ну что ж там. И вот, значит, я спиною, у меня за спиною начинается что-то такое. Короче, что-то там начинает робиться. Я ж урэсла ў землю ў пятах заколола, не могу сцягануцца знянацку, что? А Маруська тваром стояла, ее вочы выросли, и она убляднела, за граду учапилась и едет. Я из этой лапы, что? А она ничего не мы. Я тако тихенько поворачиваю еще, что глянуть, что? А сзаду могилки обсаженные туями, и туи уже по метров 5, такие густые. И только между этими щілинами некие такие, знаете, черные, некие такие, ну, не то, не знаю, силуэты, тени, что, и белые такие, ну, шкелеты в небо, и что-то,
Все, пиздец, до 3 не говори. Как мы включили сирены, как мы шли. Олимпийские игры, на раз-два выиграли бы, нас никто б не обогнал, не перестигнул бы. Мы улетели, погубляли галёшы, ўсё на святочку, мы лямавали. Покойники устали, свет перевернулся, людзячки ратуюцца, что робіцца. Мы ворвались ў калитку, а там мужики стоять курать, и Ванька стоял. Какие покойники? Бабы, что с вами? Нам воды, нам до себе. Вы что, с ума посходили? А Ваня кажа, не может быть, они ж двух за раз не сыдуть. Что? Мы тут же некую дыхалку троху перевели до себе, и давай говорить, что гэдакие были, и шкелеты в небо, и ай-яй-яй, спасаем еще, и все такое. А Ваня кажа, бабы, вы что, совсем ёкнулись? Тож, кажа, вон до наших ружовых за речку проволоклися некие хараманты, экстрасенсы, некие аритриты проводить. Да это ж, кажа, они лазили на кладбище, значит, это заражаться энергией, просить позволения, благословения у этих самых у предков на проведение тущей малимонии. И вон, кажа, повлыталися за речку назад у этих своих билдахинах молебны свои выючи. Какие, кажа, вам там, говорить, покойники. Вот такие кладбища. Так, сходи. Ну, тут у меня одна вот... Малимония. Как бы малимония? Малимония одна у тебя. Что это за несанкционованные мероприемства на могилках массовые в балдахинах? Это там Ку-клукс-клан некий собрался, как бы поміж туями. Ну, экстремистское формование. Не экстремистский, а сенсоричное. Экстрасенсовое формирование некое там собралось, реально. Ось, ну... Не, ну слухай, уяви б ты был бы на месте этой кабеты. Да, я б так само. Галёши погублял. Галёши на пару метров. Волосы назад. No. Побег бы. Не, ну, шчыра скажу, конечно ж, бывали у мяне ў жыцці і моманты, калі я палол бульбу, як адзін з наших. Бывалі у мяне ў жыцці моманты, калі я прыбіраў могілкі. Як бы хто не прыбіраў, каго ва ўсіх ёсць могілкі, ходзіш, але такога, калі шчыра, не памятаю, ніколі не было. Ну там ж часы змяніліся, нейкія экстрасенсы наязджаць на рэтрыт. На рэтрыты. Слухайце, на рэтрыт экстрасенсаў, ну, вот. А то яны працуюць так узмоцнена, што ім рэтрыты патрэбны. Які там навіны з Беларусі у нас? Ну што там? Рэтрыт экстрасенсаў на могілках, да? На могілках. Все весело там у Беларусі. Дарма з'ехалі. Ну сходите вы так само на могілку. Давайте все вяртаемся. Вяртаемся, бо, ведаеш, рыхтуюцца змены каласальныя, и что можно будет поехать покупаться у Вілейскім водосховищем. Але не паўсюль, я думаю. Не, я думаю, что с понеделька паўсюль. С понеделька, тому что дойдзе самі ведаеце да каго. Да, каго. І пра гэта нам раскажа герой нашага наступнага відэа. Теперь могу рассказать, что там было, что там не было. В общем, снимал у меня телевидение. В понедельник дойдет до Лукашенки. Про Вилейское водохранилище. Смотрите. Вот сюда только бесплатно можно сходить в куточек, чуть-чуть, покупаться. Больше здесь не... еще плюс городской пляж бесплатный. Кто хочет сюда сходить по колено? Передача, в общем, выйдет или в этот понедельник. Ну, будет, что понедельник или следующий. В общем, такие дела, ребята. Навело шороху тут конкретно, аж телевидение заинтересовалось. Но будем смотреть дальше. Меня, в общем, спросили, нужны ли эти кемпинги. Я сказал, категорически ни одного не надо, если честно. Всем хорошего дня. Такі уже задаволены сваёй значнасцю, што бачыце, спыталі ў яго пра кемпінгі патрэбныя ці не, катэгарычна не патрэбныя. Ну вот я не ведаю, як ставіцца да кемпінгу. З аднаго боку, калі яны там некаму перашкаджаюць, конечно, не вельмі добра. З іншага боку, як бы людзі, відаць, нейкі там бізнес муцяць. Ведаш, калі б ён быў кіраўніком кемпінгаў, ён бы сказал, это дойдзе да Лукашэнкі ў наступны панядзелак, як рэакцыя, да? Ну, увогуле, я хацеў бы запытацца у цябе, вось, верыш, што
вырашыцца нейкім чынам праблема. Я так разумею, што на Вілейскім вадасховішчы ўжо не засталося нейкага такого не набытага, не прыватызаванага. У нас, канешне, у Беларусі нам все распавядаюць, што нічога няма ніякай прыватнай власнасці, все навокал калгаснае, все навокал маё, але вот оказывается, можно только в лужу по колено зайсці там недзе, да, і на гарадскі пляж. Сходить. Калі мне человек говорит, сходить вот можно вот тут вот, я б там купаться, карацей, не стал бы, где можно сходить. Вот. Але вот пытанне, да, ну вот что будзе далей, як бы, да, вот в панядзелак выходзіць сюжет, а мы ж разумеем, что эта программа, яна зроблена у адказ на шматлікія скаргі, прычым з тиктоку, да, каб даводзіць. Вы, можа, не ведаеце, сябры, што на беларускам тэлебачанні з'явілася праграма, дзе разглядаюць скаргі з тиктока. Да. І сэнс яе ў тым, каб сказаць, што все нормально. Это все фейки. Не все добра ў Беларусі. Просто ёсць траібы якія-небудзь на месцах. Да? Я лічу, што, вітыш, пакажуць все па прыгажосці. Пакажуць, вядома, все прыгажосці, як Вілейскае вадасховішча. Мясцовыя ўлады адрэагавалі на, значыць, стогны простага народу, што там сямы. Карацей, на месцы кемпінга ўжо папелішча. Але нічого фактычна не зменіцца, бо калі мы гаворым пра розныя прыватныя рэчы і прыватныя пляжы, ну, вядома, яны належасці не проста якім людзям. Хто ж там напрыватызаваў то навокал Вілейскага вадасховішча? Штосьці там зменіцца. Ну, там, ведаеш, каго-небудзь там хіба што пальчыкам патычуць і на гэтым... Так, слухай, а у мяне такая думка з'явілася. А можа, і гэты мужик не такі ўжо просты? Калі да яго і тэлевізія прыязджае і так далее. Можа, тут найшла коса на камень? Да? Ну, паглядзім, будзем сачыць за ягоным аккаунтам у тиктоку, як што там у гэты панядзелак, у наступны панядзелак, які пакажуць. Мы яшчэ побачым, і рэакцыя гэтага сівога, он, до рэчы, так падпісаны, сівы, будзе цікава паглядзець на яе. Да міжнародных навінаў. Міжнародная панорама. Да. Крыху зробім все ж таки дисклеймер да наступного відэа, тому што запісаў яго паляк. І по-польску. Да, але вам все будзе, я думаю, зразумела. Да, запісаў у Беларусі, але побачыўшы нешта роднае, знаёмае, да, для сваёй польскай душы. Оказывается. На ўвесь свет знакамітая крама Жабка, где можно, каля дома можна зайсці, купіць нейкія там базовыя прадукты, лекі, посылку отправить. Уже можно, ведаешь, зарядить телефон, раздрукаваць, набрать бутылечку воды, мы так рекламуем, ведаешь, там, купить хот-дог, там, піцу. І раптам яна матэрыялізавалася, я так разумею, недзе ў Брэсце, калі шчыра, але дакладна мы не ведаем. У нейкім беларускім штосьці падобна кшталту. Падобнага кшталту. Ну, давай выберем такую фармулёўку. Нешта падобнага кшталту трапілася на вочы сапраўднаму. Несапраўдная жабка трапілася на вочы сапраўднаму паляку. Słuchajcie, jestem pod białoruską żabką. Co to w ogóle jest? To jest tak jeden do jednego dozorowany. Nazywa się konik polny, kuźnieciok. Nawet гэта taka też dużyczka unizie. Sklep spożywczy. Zaraz wejdę do środka. Слухай, ну так, вельмі так... Ну, па-першае... Брэндынг вельмі падобны. Брэндынг-то падобны, але, па-першае, жабка ў 8 разоў меншая. Есть розныя, слухай. Не, жабкі ўсе малыя, мне здаецца. Добра, якое памяшканне было, такое было? Да, ну, якое было, да, так там... Ну, слухай, асартымент прыкладна таксама. Алкоголь, чипсики, шоколадочки. Вот этого, такого я в жабцы не бачу. Щира, наливайка это не зусім то. Квасочек, бачиш? Ну, неблага, можна всякое розное. Всякое розное взять, да. Солодка. Десерты. Замест хот-догу. Так можа так адбыцца, што это, ведаеш, апгрэйднутая, такая прапатчаная жабка, і наступны ўзровень гэта кузнечик. Хаця нелагічна, таму што у конік, да? Таму што у вось гэтай эвалюцыйнай структуры ва ўсёй жабка вышэй за коніка, да? Жабка есть
конікаў, а тут атрымліваецца беларускі конік. Будзе бусел? Бусел. А мне здаецца, што ёсць такія крамы ўжо. Гэта была сетка дзіцячых крамаў Буслік. Да. Ну, а хто ёсць бусла? А два буслы? Ох, куды цябе занесла-то па старой памяці. Ну, карацей, сябры, цікавы выпадак, конечно, культурнай, а можа быць і не вельмі культурнай, апрыяцыі. Бярем лепшае у палякаў і укараняем у сябе. Ну, вайну. І дадаем разлівайку, каб ужо напэўна. Вот, напэўна. Не ведаем, сябры, як вы часта заходзіце ў TikTok, як часта глядзіце відосы, але натрапілі мы на аккаунт, на якім ужо больш за 100 відэа. Ну, відаць, так. А будзе 1000, да? То бок гэты аккаунт так і называецца. 1000 відэа, некіх гістарычных, архіўных, важных відэа пра Беларусь. І нармальна там ідзе, я табе скажу. Не ведаю, важных, я б сказаў, і не вельмі важных, таму што такія некаторыя проста паказваюць дух часу, але не перадаюць некую важную падзею. Важнасць, гэта ж панятак суб'ектыўны. Для некага важна гэта родны куточак. Для некага вот што там ён у нейкім месцы пабываў там і звязаныя нейкія ўспаміны. Не, ну і, канешне, нейкія гістарычныя рэчы там таксама ёсць. Што яшчэ вам сказаць пра гэты аккаунт? Робіцца ён цалкам штучнай інтэлігенцыі. Відосы сапраўдныя. Відосы сапраўдныя. Гэта важна. Але вось падбор, апісанне, публікацыя, вось гэта ўсё аўтаматычна. То бок, ну прям мы сутыкаемся вось з тым, як прыйшла будучыня да нас і дапамагае нам даведацца, адкрыць тое, чаго мы не ведалі, што мы забыліся ўжо пра наша жыццё. Ну што, пачнем? Ну давайте паглядзім, як Менск выглядаў 32 гады таму. Яшчэ незалежная Беларусь. Ведаеш, не тое, што яшчэ незалежная Беларусь. Мне здаецца, што якраз прыкладна, мяркуючы па надвор'і, тыя дні у ліпені 94-го года, калі бачыце, як всё зелена, Лукашенко выйграў выбары і вот плошча незалежнасці яшчэ такая, ведаеш, вся ў клумбах. Да, я памятаю, там былі кусты вышынёй больш вышэйшыя за чалавека. І ты маеш рацыю, глядзі, якое все зелёнае, якія дрэвы стаяць паўсюль. Ад гэтых дрэваў не засталося нават сляда цяпер. Тралейбусы ездзяць па праспекце яшчэ Францішка Скарыны. І ты яшчэ... Нумар 2 і 18, наколькі я памятаю. Як ты памятаеш усё. Вось, і там яшчэ напісана Мінск з верталёта здымкі з тагачаснага дрона, які чамусьці называўся тады верталёт. Ну, насамрэч, дрон гэта і ёсць. Карла Маркса. Маленькі верталёт. Неяк хутка ўсё скончылася. Раз і ўсё. Штучная інтэлігенцыя вырашыла, што тут час заканчваць гэтыя відэа. Карацей, можаце зайсці паглядзець розныя шмат відэа, можа быць, мы таксама раз уж будзем высвятляць паціху, калі што-небудзь важнае. Ну і яшчэ адно мы знайшлі. Яшчэ адзін ролічак пакажам вам вот проста сёння, таму што гэта такое знакамітае мінскае месца, якое дагэтуль, дарэчы, існуе, хаця, канешне, дух там часу ўжо згублены. Шапікаў тых няма. Ужо не тое, гэта камароўскі рынак, сябры. Ну давайте паглядзім, што там адбывалася ў 98-м годзе. Руслан! Глядзі, якія тэлефоны. О, раскладушка. Мабілка, раскладушка. Гэтыя людзі цікава, дзе яны цяпер. Дзелавы чалавек. Узбекі нейкія? Ну, можа, не узбекі. Я калі шчыра не спецыяліст у адрозненні адных сярэднеазіяцкіх іншых, да, так што не стаў бы прям сцвярджаць, што узбекі, але усходнія. Мне здаецца, што усходнія людзі, в прынцыпе. Зараз узгадаю, працавалі там розныя людзі. Трымалі рынок, так сказаць, да? Ой, там было. То бок, у прынцыпе, да чаго мы вяртаемся? Да таго, што стасункі
беларусаў з рознымі народамі з усходу, яны маюць спакон вякоў даўнія карані. Вось, прынамсі, пацвярджэнне за 98 год ёсць. Ну, калі яны тут былі 28 гадоў таму. Другое прышэсце атрымліваецца. Вось, не пакістанцы, так узбекі, не узбекі, так хто-небудзь іншы. Лукашенко все, што заўгодна будзе прыдумляць, каб толькі беларусаў, вот гэтых вредных, не той вот народец, да, неправильно, да, вот каб гэтых вот беларусаў на радзіму не даваць ім вярнуцца. Ой, добра. Да что тут добра? Да, все добра. Ну, ладно. На гэтым, сябры, на гэтых развагах, в общем-то, таких не вельмі пазітыўных, але з іншага боку, ну, жыццё, гэта жыццё. Мы сканчаем наш сённяшні тык-ток. Алексей Сапрыкін. І Павел Свярдлоў. Пабачымся з вами тыдні праз 2 і зноў будзем філасофстваваць, гледзячы відэа з тик-тока. Да пабачэння, сябры.